Добрага ранку усім гледачам добраранка. Прывітанне, сябры. Ну і ну, а хто гэта наш пакойчык так упрыгожыў? Думаю, Кася. Не, гэта дакладна не Кася. У нашай Касі цярплівасці на такое не хопіць. А вось і хапіла ў мяне цярплівасці, хапіла. Усім салют! Прывітанне, Кася. А ты нас, шчыра кажучы, здзівіла. Я і сама, калі па праўдзе, здзівілася. Пачала спачатку з аднаго жураўліка, доўга з ім вазілася, рабіла, перарабляла. А потым, як пайшло, як паехала. І аказалася, што гэта не так ужо і складана, як мне здалося на першы погляд. А хто табе расказаў, як рабіць такую прыгажосць? Ды ў інтэрнэце столькі розных інструкцый, глядзі і вучыся. Ух ты! Якіх толькі жураўлікаў з паперы не робяць. Прыгожыя, сапраўдныя творы. А вы ведаеце, як называецца гэтае мастацтва? Вядома, ведаем. Арыгамі, якое з'явілася ў Японіі. А чаму Японія, а не ў Кітаі? Паперу ж прыдумалі кітайцы. А рабіць розныя фігуркі з яе прыдумалі японцы. І было гэта ў пачатку 8-га стагоддзя. Дарэчы, на японскай мове слова арыгамі і азначае складзеная папера. У далёкім мінулым арыгамі маглі займацца толькі багатыя японцы. Таму што папера тады была не вельмі танная. Правільна, Кася. Добра, што зараз не так. І паперы ў нас колькі заўгодна. Я вось зраблю 1000 жураўлікаў. І тады здзейсніцца маё самае запаведнае жаданне. А, я ведаю пра такую японскую легенду. І я чуў. Зробіш 1000 жураўлікаў, і жаданне прынясе ў дзюбе журавель. Дарэчы, у Японіі журавель лічыцца птушкай шчасця і даўгалецця. Высокапаважаны спадар журавель. Так звяртаюцца да гэтай птушкі ў Японіі. Я зраблю 1000 жураўлікаў і ведаеце, пра што загадаю? Пра што? Каб на нашай зямлі усе былі здаровымі і шчаслівымі. Добра, якое жаданне, Кася. Малайчына. І калі ты не супраць, мы з Лесікам дапаможам табе рабіць папяровых птушак. Вядома, я не супраць. Дзякуй, хлопчыкі. Хутчэй жураўлікаў зробім, хутчэй жаданне і здзейсніцца. Ну а зараз прапаную мультфільм паглядзець. Дзеткі ж яго чакаюць. Мультфільм, сябры. А пакуль вы мультфільм глядзелі, я цікавыя факты пра жураўлёў у інтэрнэце знайшоў. Прапануеш пагуляць у веру-нявер, разумнік? Ну так, згодныя? Згодная, гэтая гульня і нам, і нашым гледачам падабаецца. Тады слухайце маё першае пытанне. Ці верыце вы, што малюнкі з выявамі жураўлёў археолагі знайшлі ў пячорах старажытных людзей? Ой, я пра такое не чула, але адкажу, што веру. Я ведаю, што жураўлі адны з самых старажытных птушак, таму таксама адкажу, што веру. І правільна робіце, што верыце. Жураўлі на зямлі жылі ўжо 60 мільёнаў гадоў таму. І сапраўды наскальныя малюнкі ў пячорах старажытных людзей знойдзены на тэрыторыі Паўночнай Амерыкі і Афрыкі. Ух ты! Можа, нехта жураўлёў тады і з дыназаўрамі сустракаўся? А зараз другое пытанне. Ці верыце вы, што менавіта жураўлі з'яўляюцца лепшымі ў птушыным свеце танцорамі? А што? Яны такія грацыёзныя птушкі. Танцуюць, пэўна, прыгожа. Я адказваю, што веру. І мой адказ такі ж. А вы што адказваеце, дзяўчынкі і хлопчыкі? Большасць нашых гледачоў таксама вераць. І скажу я вам, гэта так. Жураўлі лепшыя танцоры сярод птушак. Калі адзін з жураўлёў у птушынай сям'і затанчыў, да яго адразу далучаюцца іншыя птушкі. Яны кланяюцца, падскокваюць і нават падкідваюць у паветра палачкі і пучкі травы. Хацела паглядзець на іх танец. Калі ласка, я запрашаю ўсіх на выступленне лепшых у свеце танцораў. Якія малайцы. Ага, і вы скажыце, што гэта не харэограф ставіў такі танец. А мне вось яшчэ падабаецца слухаць курлыканне жураўлёў. Яно на гукі музычнага інструмента падобнае. Курлы, курлы, курлы.
А некоторые виды журавлёў замест курлыкання выдаюць хлопаючыя гукі. Ой, як же гэта ўсё цікава. Хацела б я вывучыць мову жураўлёў. Тады табе арнітолагам станавіцца трэба. А можа, я і стану арнітолагам, калі вырасту. Буду птушачак ахоўваць. Вось скажы, Лесік, хто з жураўлёў найбольш даследаваны арнітолагамі? Гэта шэры журавель. Ён прылятае і ў нашу краіну. Уявіце, размах крылаў гэтага прыгажуна звыш за 2 метры. Здорава! Дарэчы, на Беларусі кожны год праводзіцца экалагічнае свята жураўлі і журавіны Міёрскага краю. І там можна на свае вочы гэтых птушак убачыць. Так, і прапаную ў наступным годзе пабываць у Міёрах. Я згодная, згодная. Лесік, а у цябе яшчэ засталіся пытанні для веру-не-веру? Вядома, ёсць. А давайте зараз мультфільм поглядзім, а пасля яго працягнем размову і гульню. Добрая прапанова, Кась. А мне пасля такога мультика захацелася ўзяць фотоапарат і адправіцца здымаць жураўлёў. Сябры, мы нагадваем, што сёння Кася з самай раніцы пачала рабіць папяровых жураўлікаў. А пасля Лесік прапанаваў пагуляць у веру-не-веру пра гэтых цудоўных птушак. І мы ніяк не можам спыніцца, бо яны такія незвычайныя, гэтыя жураўлі. А гульню будзем працягваць ці не? Вядома, будзем. Тады я задаю яшчэ адно пытанне. Вось адкажыце мне, ці верыце вы, што ніхто з жураўлёў ніколі не сядзе на дрэва? Як гэта? Яны ж птушкі, а птушкі заўсёды на галінкі дрэваў сядаюць. Я не веру. А ты, Максім? Можа, такія гордыя птушкі лічаць, што гнуткія галінкі не для іх? Я адкажу, што веру. І хто з нас мае рацыю, Лесік? Скажу вам абодва. Як гэта? Растлумач. Глядзіце, амаль ніхто з жураўлёў ніколі не сядае на дрэвы. Гэта так. Але выключэнне складае венцаносны журавель, які можа ўтрымлівацца на ветках дзякуючы аднаму хватальнаму пальцу ног. Ой, гэты венцаносны журавель нібы цар з каронай на галаве. Так, ягоны хахалок сапраўды нагадвае карону. А венцаносны журавель лічыцца адной з самых прыгожых птушак свету. І яго вобраз можна ўбачыць на гербе і сцягу афрыканскай краіны Уганды. Ды ўсе віды жураўлёў прыгожыя. І я вельмі рада, што мы сёння пагутарылі пра іх. А зараз яшчэ адзін мульцік. Давайце глядзець, а пасля можна і віктарыну правесці. А таму, сябры, будьце асабліва уважлівымі. А зараз, як і дамаўляліся, віктарына па мульціку «Няўлоўны фунтик». Та-дам! І першае пытанне ад мяне. Слухаем. Ці можаце вы сказаць, колькі гадоў дзядзечка Мокус працуе фокуснікам? Ну, у цябе і пытанне, разумнік. Я на лічбы ніколі не звяртаю увагі. А трэба? Дык будзеш адказваць? Добра, паспрабую. Мокус чалавек ужо не малады, а таму няхай ён працуе фокуснікам. 30 гадоў. А ты, Максім, што скажаш? Я не вельмі ўпэўнены, але мне здаецца, што гэта лічба крыху большая. 40. І гэта правільны адказ. 40 лет я показываю свои фокусы и не стыжусь смотреть людям в глаза. Ну вось, зноў я не ўгадала. Трэба засяродзіцца. А другое пытанне ад мяне. Колькі чалавек падмануў фунтик, калі служыў у Беладонны? Зноў лічбы? Вы што, згаварыліся? Я іх не запамінала. А я, пачакайце, зараз падлічу. 11, 15 і 1... Готова! 27. 11 хлопчиков, 15 девчонок и 1 добрый дядулька. Вот так я обманула 11 мальчиков, 15 девочек и одного очень доброго старичка. Малайчына, Лесік. Ды ён у нас не Лесік, а некая вылічальная машына. Кася, просто уважливость необходимо развивать. Згаджуся, я не вельмі уважлівая. Затое пытанні, якія я прыдумваю, заўсёды самыя суперрускія. І вы ў гэтым яшчэ раз упэўніцеся. Ну-ну. Так,
Пытанне ад мяне толькі для вас, нашы паважаныя гледачы. Намалюйце і дашліце нам у добраранак тую рэч, якая аказалася замест фунтика у скрынцы. Адрасы наши памятаеце? На усялякі выпадак нагадаем. Паштовы 220-114, город Минск, вулица Макаёнка, 9. Ці электронны добраранак.tv@gmail.com. Переможцы атрымаюць прызы ад нас і часопіса «Умняша». Так што спяшайцеся. А зараз яшчэ один мультик. Ну вось і ўсё на сёння. Будзем развітвацца. Мы жадаем вам цудоўнага і насычанага дня. Новых ведаў і новых сяброў. А мы сустрэнемся, як заўсёды, зранку У нашым добраранку! За весялосць я адказваю. Таму не сумнявайцеся, будзе весялей вясёлага.